Прывітанне ўсім. З чарговага ліста Мікалая Статкевіча. Ён працягвае разважаць пра перспектывы захавання статус-кво, захавання існуючага стану і існуючага, з дазволу сказаць, ладу. У сацыяльнай псіхалогіі ёсць пастулат, што дзяржава, нез'яднаная агульнай ідэалогіяй, робіцца вельмі няўстойлівай. На мой погляд, вельмі важна, каб агульная ідэалогія счапляла паміж сабой кіроўную меншасць з большасцю народа. Такой ідэалогіяй можа быць і дабрабыт, бяспека, і сацыяльны камфорт, як у заходняй Еўропе, веліч дзяржавы, як у Расіі, абарона самага прагрэсіўнага вучэння ад агрэсіі імперыялістаў, як у КНДР, некалі ў СССР і на Кубе, абарона і распаўсюд адзінай сапраўднай веры, як у Іране і ў Саудаўскай Арабіі, абарона незалежнасці і гэтак далей. Калі аб'яднаўчай ідэалогіі няма, ці грамадства лічыць уладу нездатнай рэалізоўваць яе мэты, адзінай сапраўднай мэтай кіроўнай меншасці ў вачах народа застаецца захаванне свайго становішча і кармавой базы. Доўга такое не працягнецца. Калі ж вярнуцца да нашай сітуацыі, то з дабрабытам і бяспекай тут усё горш. Вера, веліч і прагрэсіўнае вучэнне – гэта не пра нас. А незалежнасці нашай можа пагражаць толькі адзіны донар сістэмы, які гэтую незалежнасць скупляе па кавалкам у яе ж. Неяк так.